Аўдыааповед пра касмічныя даследаванні пад назвай «Другія». Аўтарка Ася Беларуска. Уршуля з заміраннем у сэрцы ўглядалася ў кропачку на экране навігатара. Больш за 7 месяцаў яна плыла ў сваім невялічкім даследчым чоўні скрозь галактыку, набліжаючыся да запаветнай мэты. І вось раніцай бартавы камп'ютар Язэп нарэшце абвясціў, што да пасадкі на планету З-23 засталося 20 гадзін. На экране блішчаў маленькі блакітны шарык, які паступова павялічваўся. Незабарам Уршуля будзе першым чалавекам, які дакранецца да новай планеты. Жанчына расхвалявалася і нават слёзы пырснулі з вачэй. Аднаместны касмічны човен стаў для Уршулі домам на доўгія 7 месяцаў. Ён жа быў камерай зняволення, у якой дні, падобныя адзін на другі, збіраліся ў тыдні, насычаныя адчаем, журбой, адзінотай і ўпэўненасцю ў тым, што Уршуля неўзабаве страціць розум і звар'яцее, канчаткова і беспаваротна. Жанчына рассмяялася сваім слязам і выцерла вочы. Човен праносіўся ў пустэчы, пераадольваючы тысячы кіламетраў за хвіліну. Невядомая планета З-23 набліжалася, пакрысе павялічваючыся ў памерах у невялічкім акенцы ілюмінатара. Перад пасадкай варта паспець праверыць, ці добра зачэплены ў труме электрычны ўсёдарожнік, апараты для свідравання, міні-лабараторыя і іншае даследчае абсталяванне, якое падчас пасадкі можа папсавацца. Потым неабходна запусціць дыягностыку пасадачных рухавікоў. Зрэшты, тое мусіць зрабіць Язэп. Сабраць запасны заплечнік з харчовымі прыпасамі, апрануцца ў ахоўны касцюм касманаўта і шмат чаго яшчэ, што неаднойчы Уршуля рабіла падчас навучання на станцыі падрыхтоўкі місіянераў. Час хутка мінуў за працай. Апранутая ў скафандр, Уршуля сядзела за пультам кіравання і нецярпліва пакусвала вусны. Планета З-23 ўжо запоўніла сабой ілюмінатар цалкам, і можна было пабачыць абрысы кантынентаў, дрейфуючых у блакітным акіяне. Яна надта нагадвала зямлю. Якія ж таямніцы хавае ў сабе гэты прыгожы шарык, існы так далёка ад роднага сонца. Човен увайшоў у атмасферу. Вонкавае пакрыццё пачало палаць. Маленькую капсулу тузала ў бакі, падкідала на месцы і ўвогуле падавалася, быццам яна хутка разляціцца на шчэпкі. Раптам пачуўся гучны выбух, і выключыліся камеры вонкага назірання. Язэп дыягнаставаў няспраўнасць у сістэмы вымярэння вышыні. Непрыемна, насупіўшы бровы, падумала Уршуля. Перагрузка на чаўнаку павялічвалася з кожнай хвілінай. Уршуля нават страціла прытомнасць. Добра, што пасадку выконвае камп'ютар, падумала яна, калі ачуняла. Аўтапілот скамандаваў Уршуле падрыхтавацца да сутыкнення з паверхняй. Уршуля паспела падумаць, што можа ён мае на ўвазе пасадку. Але калі човен моцна грукнуўся аб зямлю, падскочыў на месцы і ляпнуўся зноў, жанчына ўспомніла, што камп'ютары не ўмеюць гаварыць эўфемізмамі. Нарэшце ўсё сціхла. Язэп павіншаваў Уршулю з дасягненнем мэты і пачаў праводзіць падрабязную дыягностыку ўсіх сістэм. Ён паведаміў, што сур'ёзнага пашкоджання няма. Не працуе толькі радыёперадатчык, працягваў камп'ютар. Але не хвалюйся, спадарышня Уршуля, яго лёгка парамантаваць. Сістэма паскоранага выкліку дапамогі працуе спраўна. Ты заўсёды можаш даслаць соцпаведамленне. Сапраўды можна не хвалявацца, усміхнулася жанчына. Яна выпрасталася і нетаропка размінала ногі і рукі, якія адвыклі ад планетарнай гравітацыі. Тэмпература за бортам дасягае 23 градусаў. Зараз раніца, палова 9. Суткі на планеце З-23 цягнуцца 23 гадзіны. Захад мясцовай зоркі прагназуецца а 6 гадзіне ўвечары. Па данным, якія паступаюць звонку, можна лічыць, што зараз ідзе канец вясны. Заўсёды любіла вясну, летуценна адказала Уршуля камп'ютару. Колькасць кіслароду, вугляроду і азоту ў паветры аптымальная, працягваў той. Сіла цяжару падобна да зямной. Паскарэнне свабоднага падзення складае 9,6 метра ў секунду. То бок мы з табой знаходзімся на копіі зямлі, падсумавала Уршуля. Не, згодна з пратаколам, планета З-23 падобна на зямлю толькі на 73%. Уршуля махнула на яго рукой. Камп'ютары часам бываюць занадта нудныя. Пратакол бяспекі быў выкананы, і Язэп дазволіў жанчыне пакінуць човен. Замкі прыемна пстрыкнулі, крышка люка схавалася ўнутры сцяны, і 3 ступені павольна выехалі наперад. Дзіўна, што мы не селі да гары нагамі, пажартавала Уршуля. Яна спынілася на апошняй прыступцы. І па традыцыі, Уршуля адкашлялася і працягнула ўрачыста. Адзін маленькі крок для чалавека, вялізны крок для ўсяго чалавецтва.
І гучна смеючыся, яна скокнула абедзвюмі нагамі на цвёрдую паверхню планеты Z23. Яркае святло ранішняй зоркі сляпіла вочы. Цёплыя прамяні пралазілі скрозь забрала шлема і лагодна сагрывалі скуру. Неабсяжнае поле распрасціралася ва ўсе бакі да самага кругавіду. Невысокая з мясістым лісцем трава ў свеце белыя зоркі з пікі адлівала сінню і пурпурам. З травы выглядалі блакітныя, чырвоныя і бела-жоўтыя кветкі. Дзе-нідзе невялічкімі купамі тырчала вычварнае каранастае кустоўе. На іх загінастых галінках сядзелі пярэстыя птушкі і з ганарлівай абыякавасцю сачылі за Уршуляй. Раптам па жанчыне прабег цень. Яна ўзняла галаву дагары і ўбачыла велізарную птушку, якая парыла ў блакіце небасхілу, шырока раскінуўшы свае магутныя крылы. Птушка зрабіла круг над полем і схавалася за старым скрыўленым дрэвам. Вочы Уршулі заблішчалі заслонай з настальгічных слёз. Калісьці ў дзяцінстве яна сустракала падобныя на тое дрэва старыя дубы на палесе. Як смешна, што ў мільярдзе кіламетраў ад зямлі можна сустрэць нешта, што нагадвае табе родны дом. Уршуля набралася храбрасці і зняла шлем. На пачатку яе аглушыў гучны гоман птушыных спеваў, стракатанне насякомых, свіст, гудзенне, бзыканне і яшчэ шмат розных гукаў, якімі поўнілася планета Z23. Усё жывое тут радасна сустракала раніцу і чарговы вясновы дзень. «Усё як дома», – падумала жанчына. Цёплы вецер далікатна дакрануўся да яе шчок і прынес з сабой салодкі водар палявых кветак. Уршуля з задавальненнем уцягнула носам свежае духмянае паветра. Якое ж то асалода дыхаць сапраўдным жывым паветрам. Безумоўна, гэты момант каштуе 7 месяцаў ізаляцыі і мноства розных выпрабаванняў, з якімі сутыкаецца кожны касманаўт. За першы свой дзень Уршуля ўсталявала палатку, запаліла агонь і згатавала сабе вячэру. Яна цвёрда вырашыла жыць пад адкрытым небам. Ненавісны чопін выклікаў у ёй цяпер пачуццё моташнасці і клаўстрафобіі. Некалькі тыдняў праляцелі як адзін дзень. З раніцы і да заходу зоркі Уршуля даследавала месца сваёй пасадкі, паступова прасоўваючыся ўсё далей і далей ад свайго табара. Яна збірала спробы грунту, вады, паветра і раслін, а Язэп паслухмяна ўсё аналізаваў і запісваў у бартавы журналь. Уршуля назірала за жывёламі і асабліва за птушкамі, рабіла здымкі і нават складала картатэку іх спеваў. З надыходам ночы, пасля смачнай вячэры, жанчына падоўгу адпачывала каля агню. Яна вывучала зорнае неба, такое дзіўнае і незнаёмае, намагаючыся знайсці тую адзіную зорку, родная сонейка, што выхавала яе. Кожны дзень Язэп нагадваў Уршулі пра рамонт перадатчыка. Яна ведала, што радыё неўзабаве спатрэбіцца ёй, каб даслаць сабраныя даныя на станцыю ў сонечнай сістэме, але ўвесь час адкладвала працу дзеля чарговай вандроўкі і знаёмства з прыгожай планетай Z23. Імя планеце, зразумела, трэба прыдумаць новае. Пакуль гэта умоўная назва, дзе Z адзначае планету падобную да Зямлі, а лічба 23 – парадкавы нумар. Усяго іх 41. 42, калі ўлічваць і саму Зямлю. 42 планеты ў галактыцы, на якіх можа жыць чалавек. Амаль 2 гады таму распачалася другая місія блізкага знаёмства з экзапланетамі. Уршуля ўвайшла ў лік піянераў, якія робяць першыя крокі вялікай касмічнай экспансіі чалавецтва. Жанчына вельмі ганарылася сваёй працай і асабліва тым, што менавіта ёй давялося апынуцца на цудоўнай планеце. У глыбіні душы Уршуля спадзявалася, што астатнім пашанцуе менш. Але так нельга. Жанчына прыпыніла свае эгаістычныя думкі. Космас – прастора поўная небяспекі. Хай у астатніх усё будзе добра. Чарговы дзень пакрысе згасаў. Прыцемкі павольна апускаліся на дол. Цёплае вільготнае паветра поўнілася салодка-даўкім водарам траў і лугавых кветак. Зорка з піка, хаваўшыся на палову за гарызонт, пафарбавала ўсё наваколле ў глыбокі чырвоны колер, і па зямлі разбягаліся доўгія цені. Уршуля няспешна вярталася ў свой табар. Яна перабірала ў галаве мілагучныя назвы для сваёй планеты і збірала сухія галінкі для кастра, як раптам адчула адной толькі спіны, што хтосьці сочыць за ёй. Уршуля прыпынілася, пакруцілася на месцы, пільна ўглядаючыся ў змрок. Але ж, вядома, нікога не ўбачыла. Цёплы вецер шабуршаў у галінках дрэў, насякомыя гулі ў траве, птушкі спявалі свае песні на развітанне з зоркай. Усё было як звычайна. Уршуля пакрочыла далей, але вострае прачуванне небяспекі працяла яе наскрозь. Спіна выразна адчувала чысці ўедлівы позірк,
і нават маленечкія валаскі ўздыбіліся на шыі. Сэрца ўпала кудысьці ў жывот і цяжка грукала адтуль. Уршуля захацела хуценька пабегчы ў табар і схавацца ў чоўні, але перапыніла сябе і вырашыла дзейнічаць разумна. Яна зняла нагрудную камеру і пранесла яе сабе на спіну. Так яна зможа пабачыць таго, хто сочыць за ёй, калі там сапраўды хтосьці ёсць. Аднак Уршулю чакала расчараванне. Увесь астатні шлях яна пільна ўглядалася ў экран свайго планшета, але так нікога і не ўбачыла. Можа, нікога і не было? Спытала сябе жанчына. У табары Уршуля хутка запаліла агонь і павячэрала. Цемра вакол, кропкі зорак у небе, рэдкія спевы начных птушак, усё наваколле, якое ветліва сустрэла яе, ужо больш не здавалася бяспечным. Перад сном жанчына яшчэ раз праглядзела запіс свайго вяртання ў табар. Поле, высокія хмызы і птушкі. Не, чакай! Уршуля расхвалявалася, што нават рукі яе задрыжалі і выранілі планшет на зямлю. Яна падыхала, заспакоілася і пераглядзела запіс з самага пачатку. На працягу ўсяго шпацыру, незалежна ад таго, камера была зачэплена на грудзях ці на спіне, на відэа калі-нікалі знікаў гук. Уршуля прыслухалася. Не, гук запісваўся спраўна. Было чутна шамаценне адзежы, асабістыя дыханні і тупат ног. А вось гукі долу з невядомыя нагоды час ад часу прыціхалі. Праходзіла некалькі хвілін, і птушкі і насякомыя пачыналі спяваць зноў. І так некалькі разоў, быццам хтосьці ўключаў і выключаў іх. У той момант, калі Уршулі ўпершыню падалося, нібы хтосьці назірае за ёй, птушкі якраз спынілі свае бязладныя перазовы. У вечаровым вусцішы чуліся толькі яе напужаныя крокі. Халодная жуда ўзнялася ў грудзях Уршулі і пачала яе душыць. Сэрца калацілася ад страху, рукі зноў задрыжалі, а ногі, не ў сілах заставацца на месцы, пачалі вадзіць карагод. Можа, птушкі раней спявалі з перэрвамі? Можа, яны змаўкаюць праз перамену ветру? Прыкладам, ім не падабаецца паўночна-ўсходні напрамак. Можа такое быць? Пытала сябе Уршуля, крочачы вакол агню. Заставацца на вуліцы больш не хацелася. Жанчына затушыла касцёр і схавалася ў чоўні. Яна задала Язэпу параметры пошуку. Той прааналізаваў усе зробленыя запісы з першага дню і выявілася, што паўзы ў птушыных спевах пачаліся ўжо на другі тыдзень пасля пасадкі чоўна. Паступова яны адбываліся ўсё часцей і нават рабіліся больш доўгімі. Прычына невядомая, адказаў камп'ютар. Уключы трансляцыю з камер, загадала Уршуля. Мосцік напоўніўся цвырканнем насякомых, а начная птушка ухала недалёка ў хмызняку. Нават калі ўсё сціхае, не абавязкова павінна адбывацца нешта страшнае, так? Спытала яна ў Язэпа. Камп'ютар маўчаў. Канешне, ягоныя металічныя вантробы не ведаюць, што такое страх. Уршуля махнула на яго рукой і пачала рыхтавацца да сну. Лежачы ў цемры чоўна пад спевы начнога жыцця, што ліліся з дынамікаў, яна пачала драмаць. Сон збег, калі на мосцік пралезла ціша. Сэрца замерла ў грудзях, і жанчына, амаль не дыхаючы, на пальчыках падышла да камп'ютара. На камерах начнога бачання ваколіца выглядала без змен. Нават вецер прыціх, і ні адна травічка не варушылася. «Теплавізар!» – зашаптала Уршуля. «Язэп, уключы теплавізар!» Відарыс на экране змяніўся. На сіне-зялёным фоне жоўта-чырвонымі плямамі, як папугаі, зялі птушкі на галінах дрэў. Некалькі маленькіх сабакаў ці лісаў прабегла ўдалечыні. «Нікога!» – задумліва прамовіла Уршуля. «Але тут могуць быць рэптыліі», – разважала яна. «Рэптыліі звычайна селяцца побач з вадаёмамі і далёка не адходзяць ад яго», – заўважыў Язэп. «Мы не на зямлі», – парыравала Уршуля. «Тут могуць існаваць незвычайныя рэптыліі, побач з якімі нават птушкі змаўкаюць». Хутка гукі начнога жыцця ўключыліся зноў, і жанчына забылася неспакойным сном. Раніца сустрэла Уршулю чароўным гоманам. Яна няспешна паснедала з асцярогай і недаверам, паглядаючы на ўжо знаёмыя дрэвы і кустоўі. Жыццё на З-23 больш не здавалася жанчыне бесклапотным. Але трэба было працягваць працу. Уршуля загрузіла ў машыну камеру, теплавізар і нават рэхалакатар, які папярэдзіць яе, калі нехта ці нешта падыдзе надта блізка. Уршуля даехала да свайго улюбёнага возера і перад тым, як адправіцца далей, вырашыла хуценька акунуцца. Прахалодная вада прыемна ўзбадзёрыла жанчыну і вярнула ёй упэўненасць. Яна ўжо апраналася, калі рэхалакатар падаў сігналь. У той жа момант метрах у 50 з'явілася жывёла, падобная да зямнога ваўка. Драпежнік з гучным візгатам кінуўся ў ваду і паплыў. Уршуля скіравала на яго камеру з теплавізарам. Воўк выявіўся цеплакроўным. Ды і птушкі спявалі дзесьці ў высокім небе. Драпежнік пераплыў возера
выйшаў на другім беразе, страпянуўся і пабег далей. Ну і мне ўжо пара, падумала Уршуля. Раптам яна заўважыла, што стала надта ціха. Рэхалакатар па-здрадніцку маўчаў. Уршуля круцілася на месцы і ўглядалася ў вусцішнае наваколле. Цеплавізар таксама нікога не пабачыў. Жанчына ўскочыла ў электракар і ўжо сабралася крануцца з месца, як нарэшце піскнуў рэхалакатар. Хтосьці тут быў, вонкі, хаваўся за спінай. І можна было паехаць, гнаць ва ўсю моц, схавацца. І ніколі не даведацца, што ці хто яе праследаваў. Але ж дапытлівасць даследчыка выявілася мацнейшая за звычайны страх. Таму Уршуля ўздыхнула і выйшла з машыны. Звонку стаяла істота, падобная на зямную яшчарку, але ростам вышэй Уршулі ледзь не на палову метра. Лускаватая морда цёмна-карычневага колеру і завостранай формы злосна шчэрылася і глядзела на Уршулю вялізнымі фіялетавымі вачыма з вузкімі, як у змей, зрэнкамі. Рэптылія стаяла на задніх лапах і падпіралася доўгім хвастом. У верхніх кіпцястых лапах яна трымала апрацаваную дошку невялічкіх памераў і вугалёк. Уршуля была не гатовая да сустрэчы з такой вялізнай і дзіўнай жывёлай. Нават калі яна паспрабуе вярнуцца ў свой уседарожнік, істота нагоніць яе ў 2 крокі і раздзярэ сваімі вострымі кіпцюрамі. Ці стукне дошкай. А навошта тады яе вугалёк? Расхваляваўшыся і не прыдумаўшы нічога лепшага, Уршуля закрыла твар далонямі і пачала развітвацца з жыццём і за сваю сям'ю, якая засталася на далёкай зямлі. Прайшло некалькі хвілін, але нічога не адбывалася. Страх адышоў, і Уршуля адчула сорам за дзіцячыя паводзіны, негодныя дарослыя жанчыны. Яна ўбрала рукі і паглядзела на рэптылію, вочы якой змянілі фіялетавы колер на яркае жоўтае адценне. Морда істоты падалася Уршулі ўсхваляванай. Тады жанчына вырашыла паказацца тутэйшаму жыхару цывілізаванай і павіталася, памахаўшы рукой. Рэптылія маргнула вачыма, іх колер змяніўся на зялёны, а морда цяпер выглядала здзіўленай. Істота кінула позірк на свае лапы, пераклала вугалёк у далонь з дошкай і памахала кіпцюрастай пяцярнёй. Уршуля шырока усміхнулася рэптыліі. Тая секунду мысліла і паспрабавала усміхнуцца ў адказ. Іклатая пашча няўмела вышчарылася, а вочы пафарбаваліся ў мяккі блакіт. Раптам пачуўся шоргат у высокім хмызняку за спінай рэптыліі. З кустоўя выбег воўк і, трымаючы ў пашчы невялічкую птушку, імпэтна бег у напрамку Уршулі. Тая спужалася і ўскрыкнула. Рэптылія ў тую ж секунду насупілася, а ў вачах зноў праступіў фіялетавы колер. З вострых зубоў пачала капаць сліна. Істота прасачыла за позіркам іншаземіцы, абярнулася і, заўважыўшы ваўка, змяніла колер вачэй на зялёны. З грудзей яе вырваўся гук, больш падобны на булькаценне. Воўк падбег да рэптыліі, кінуў птушку ёй пад ногі і лёг побач. «Вы знаёмыя!» – выдахнула Уршуля і усміхнулася. Воўк заўважыў чужаніцу, падышоў бліжэй і абышоў вакол. Чорны скураны нос хуценька ўцягваў цёплы водар незнаёмкі. Драпежнік агледзеўся на сваю гаспадыню, тая хіснула галавой, і воўк, завіляўшы хвастом, тыцнуўся мордай Уршулі ў калені. Жанчына нахілілася і пагладзіла жорсткую шэрую поўсць. «Зусім як сабака», – прашаптала яна. Рэптылія ціха выгукнула нейкую каманду, і воўк вярнуўся да яе. Яна паглядзела на Уршулю зялёнымі вачыма і выставіла лапу з дошкай наперад. Уршуля няпэўненым рухам няспешна наблізілася да істоты, пераадольваючы свой прымітыўны страх, і ўзяла дошку ў рукі. На белай, нібы пафарбаванай паверхні чорным вугальком быў намаляваны даволі дакладны партрэт Уршулі. «Гэта ж я!» – усклікнула жанчына і паглядзела рэптылію ў вочы. «Як прыгожа!» Яна шырока усміхнулася і згарнула далонь у кулак, адставіўшы вялікі палец уверх. Істота здзіўлена вывучала жоўтымі вачыма чужаніцу і складзеную дзіўным чынам руку. Яна паглядзела на сваю лапу з доўгімі пальцамі, выставіла яе перад сабой і паўтарыла жэст. «Так!» – усклікнула Уршуля. «У цябе атрымалася слушна!» Жанчына патрасла падабайкай у паветры. «Толькі паглядзі на нас! Мы размаўляем!» Рэптылія быццам зразумела жанчыну і зноў паспрабавала ўсміхнуцца сваёй клыкастай пашчай. Вочы яе пераліваліся блакітна-зялёным колерам. «Мяне завуць Уршуля», – сказала тая, вярнуўшы малюнак рэптыліі. «Уршуля», – паўтарыла яна і прыціснула далонь да грудзей. «Я чалавек, я прыляцела здалёк, з космасу». Уршуля паказала на высокае яснае неба. Істота прасачыла за рукой чужаніцы, памысліла і выгукнула, стукнуўшы сябе па лускаватых грудзях. «Вурлу! Вурлу!» – паўтарыла Уршуля. «Прыгожа!» «Ру-ру-ун!» – працягвала рэптылія. «Рун-ахрла!» Яна паказала лапай у бок далёкіх узгоркаў. Істота махнула лапай, нібы запрашаючы ісці за сабой.
Уршуля некалькі секунд вагалася, углядаючыся ў прасцяг, куды яшчэ не хадзіла. Невядомая далечыня пужала яе, аднак цікаўнасць і запрашэнні гаспадыні ўзгоркаў цягнулі за сабой. «Ла!» – паўтарыла рэптылія. Уршуля шчыра ўсміхнулася. «Добра». Яна склала дах электракара, і атрымаўся такі прагулачны кабрыялет, у які лёгка змагла ўмясціцца Уршуліна сяброўка разам са сваім ваўком. Машына хутка даімчала да ўзгоркаў, перад якімі тоўпіліся пралескі. Сярод дрэваў хавалася невялічкая драўляная хатка з высокімі вокнамі. «Рун!» – Вурлу тыцнула пальцам у бок хаткі. «Ах, Рун!» «Я зразумела!» – усклікнула жанчына. «Гэта твой дом!» – Уршуля спыніла ўседарожнік. Блакітныя вочы рэптыліі свяціліся радасцю. Вурлу саскочыла з машыны і пабегла адчыняць дзверы. Рухалася яна вельмі спрытна, нягледзячы на свае памеры і доўгі хвост, які крыху падрываў з кожным крокам. Уршуля не спяшалася, яна сядзела ў машыне і прыслухоўвалася да цішыні. Побач з рэптыліяй ніколі не спяваюць птушкі. Цікава, а чаму? Высокія дрэвы з сіняватым лісцем шумелі ў лёгкім ветры. Разагрэтыя светам спікі яны адорвалі прастору цудоўным салодкім водарам. У прачыненыя дзверы хаткі прасунулася лускаватая морда рэптыліі. Жоўтыя вочы запытальна паглядзелі на Уршулю, потым наперад пралезла лапа і доўгія пальцы памахалі жанчыне, заклікаючы ўвайсці. Наблізіўшыся да гаспадыні, Уршуля пакланілася, як гэта звычайна робяць ветлівыя жыхары Японіі. «Дзякую», – сказала яна. Вурлу зацікаўлена падзівілася на госцю і пасля паўтарыла жэст. «Ты смешная», – усміхнулася Уршуля. «Усё паўтараеш». Вітаю вас, мае слухачы і гледачы. Апавяданне другія атрымалася ў мяне даволі доўгім, таму мы спынімся з вамі пасярэдзіне. Працяг гісторыі пра Уршулю і яе знаёмства з жыхарамі планеты Z23 глядзіце і слухайце ў наступным выпуску. Падпісвайцеся на маю чытальную залю, каб не прапусціць працяг і новыя гісторыі. А зараз у каментарах напішыце, як вам падаецца мусіць скончыцца гісторыя Уршулі. Мне будзе цікава пачытаць вашыя думкі. Цісніце падабайку і да новых сустрэч!